Жорсткія метады выхавання, за якія давялося паплаціцца. У Салігорскім раёне бацька працяглы час здзекаваўся над сваёй дачкой, выкарыстоўваў фізічную сілу, а таксама пагражаў забіць за дробныя праступкі, або, як яму падавалася, неналежныя паводзіны. Як распавялі прадстаўнікі следчага камітэту ў эфіры радыё Менск, о праблемах у сям'і ў міліцыі паведамілі суседзі. Карціна, пабачаная праваахоўнікамі, на месцы шакавала. У 11гадовай дзяўчынкі былі зголеныя валасы на галаве і меліся сляды збіцця на целе. Гэткім чынам яе пакараў бацька за дрэнныя адзнакі ў школе. Паводле следства, гэта быў не адзінкавы выпадак, калі мужчына ў нецвярозым стане выкарыстоўваў гвалт у дачыненні дачкі. Пры гэтым ейная маці заставалася абыякаваю. У выніку супраць тырана завялі крымінальную справу, суд прызначыў яму 4 гады зняволення ва ўмовах строгага рэжыму і штраф больш за 1500 рублёў. Жахлівая трагедыя ў Мінскім раёне. У выніку дарожна-транспартавага здарэння з удзелам п'янага кіроўцы загінулі 4 асобаў, у тым ліку дзеці. Аварыя адбылася на трасе М2 Менск нацыянальны аэрапорт каля вёскі Слабачына. 25гадовы кіроўца Мерседес не даў рады кіраванню і сутыкнуўся са шкодаю, якая ехала ў спадарожным напрамку. Усе пасажыры шкоды, 2 дзяўчынкі 7 і 13 гадоў, іхная 43гадовая мама і 75гадовая бабуля загінулі на месцы. Усе яны маюць грамадзянства Расіі. Пра стан кіроўцы Мерседеса падрабязнасцяў няшмат, вядома толькі, што яму спатрэбілася медычная дапамога. У ягонай крыві знайшлі 1,6 прамілі алкаголю. Ужо сёння Сергей і Светлана Ціхановскія сустрэнуцца з беларускай дыяспорай у Вільні. Напярэдадні дзесяткі людзей прыйшлі на такую імпрэзу ў польскай сталіцы. Вызваленне Ціхановскага моцна ўзрушыла нашых суайчыннікаў. А вось сілавікі, паводле Александра Кабанова, абураныя такой пастановы Лукашэнкі. Пра гэта блогер і экс-вязень распавёў у эфіры студыі Белсат. Урывак вашай увазе. На сегодняшний момент все наши практически источники внутри страны говорят, что огромное недовольство ГУБОПИКа, милиции, они в шоке от того, что это произошло, потому что они обвиняют Тихановского непосредственно в том, что они пострадали в 2020 году, их семьи пострадали там якобы там, и что вот все это на улице, что происходило, вот этот и моральный стыд их полный, это все благодаря ему и его вот команде, да. И при этом сейчас выпускают их главного врага. И они начинают понимать, что если коснется, да, то Лукашенко ради своей жопы предаст всех. Они это начинают понимать. Вот. И вот информация приходит, что недовольство растет. Тем, кого они недавно боготворили, и те, кого они были готовы защищать до конца, сейчас сделал так, что они недовольны. Только благодаря тому, что выпустил Сергея. Якая краіна, такія турыстычныя паездкі. Для чыноўнікаў зладзілі экскурсійныя туры па беларускіх СІЗА. Працаўнікі Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю наведалі следчы ізалятар нумар 1 у Менску, а таксама СІЗА іншых абласных гарадоў. Як паведамляе прэс-служба Лукашэнкі, захада скіраваная на прафілактыку карупцыі. Гэткая практыка перадухілення злоўжыванняў і хабарніцтва не новая. Найбольш папулярнай яна была ў 2010-е. А вось апошнія гады наведванне турмаў ізалятару ладзяць для школьнікаў і студэнтаў. Маўляў, для фармавання ў падлеткаў, цытата, паслухмянага ладу жыцця. Стаў вядомы бюджэт святкавання праўладнага дня незалежнасці ў Менску. Сёлета ён складзе амаль 1 мільён рублёў. Сродкі традыцыйна возьмуць з унёскаў падаткаплатнікаў. Самая вялікая сума 475 тысяч рублёў пойдзе на салют. Яго арганізацыяй зоймецца кампанія «Імперыя агню», якая звычайна робіць феерверк на святкаванне 9 траўня. 210 тысяч выдаткуюць на матэрыяльна-тэхнічнае забеспячэнне сцэны каля палацу спорту. Там адбудзецца святочны канцэрт. Яшчэ ў 180 тысяч абыдзецца светлавая праекцыя на кургане славы. Там же запусціць салют коштам 72 тысячи рублёў. Сельская крама ў Махнавічах на Салігоршчыне працягне працаваць, прынамсі да верасня. Магчыма, на пастанову не зліквідаваць адзіны на некалькі вёсак гандлёвы пункт паўплываў відэазварот, што зрабілі жыхары на адрас Лукашэнкі гэтым тыднем. Ликвидация торговой точки – это для нас какая-то последняя капля. Мы очень надеемся, что мы будем услышаны.
Прычынаю ж, праз якую мясцовыя чыноўнікі раней пастанавілі закрыць краму, як піша дзяржаўнае выданне «Мінская правда», стаў сыход адзінай прадавачкі ў сувязі са станам здароўя і ўвядзеннем новага касавага абсталявання. Паводле новых патрабаванняў да 1 ліпеня крамы мусілі аднавіць апараты для працы з маркаваным таварам. У сілу абставінаў Міністэрства падаткаў зрабіла вынятак для махнавічаў і дало час на адаптацыю да восені. Цяпер мясцовыя ўлады шукаюць працаўніка ў краму і прапануюць дапамогу у навучанні з новым абсталяваннем. Сацыяльныя зніжкі на прадукты будуць дзеяць да канца года. Марк падпісаў адпаведнае пагадненне з найбуйнейшымі гандлёвымі аб'ектамі краіны. Зніжкі да 10% пакінулі для 29 тавараў першай неабходнасці. У тым ліку на хлеб, малако, крупы, мяса, яйкі, гародніну ды іншае. Тавары з сацыяльнаю цаною прадаюць мінімум у 14 крамах. Сярод іх Белмаркет, Гіпа, Еўраоп, Дабраном і Карона. На зніжкі могуць разлічваць беларусы, якія адносяцца да гэтак званых уразлівых груп. Пенсіянеры, людзі з інваліднасцю, шматдзетныя сем'і і малазабяспечаныя грамадзяне. З 1 ліпеня пенсіянеры будуць абавязаныя карыстацца базавым рахункам. Падаражэюць крэдыты і цыгарэты. Пра іншыя змены, якія чакаюць нас у ліпені, напісалі маі калегі з сайту belsat.eu. З 3 до 6 ліпеня уключна аб'яўленыя афіцыйнымі выходнымі. А гэта значыць, што будзем адпачываць 4 дні запар. З 1 ліпеня шматдзетныя бацькі могуць падаваць заявы на аднаразовую выплату на кожнае дзіця. З 1 ліпеня працаўнікі, якія забяспечваюць дзейнасць бюджэтных арганізацыяў, пачнуць атрымліваць надбаўку. У Менскім рэгіёне яна складзе 220% ад акладу. У іншых рэгіёнах спачатку 140%, а з новага года 170% ад акладу. Цэны на некаторыя маркі цыгарэтаў вырастуць на 20 і 30 копеек. Перад славянскім базарам беларуская чыгунка павялічыць колькасць міжрэгіянальных і міжнародных цягнікоў. У дні славянскага базару пусцяць дадатковы цягнік Віцебск-Москва. УЕФА падобна знайшло выйсце са складанай сітуацыі. І на лета зборная Беларусі па міні-футболе прыме ўдзел у чэмпіянаце Еўропы. Развязак знайшоўся ў далучэнні да правядзення матчаў яшчэ адной краіны. Ёй стала Славенія. Гэта стала неабходным праз дэмарш Латвіі і Літвы, гаспадарак турніру. Краіны адмовіліся прымаць беларусаў пасля адбору на спаборніцтвы. Цяпер жа Славенію вызначыць у групу С, што дазволіць нашай айчыннай зборнай, якая трапляе ў групы С і Д, згуляць там усе патэнцыйныя матчы на Еўра-2026 па футзале. Беларускі мастацтвазнавец Мікіта Моніч, жонка Люда і сынам Мішам жыве ў Мадрыдзе. Пра сваё жыццё ў іспанскай сталіцы яны распавялі ў новым выданні праграмы «Від на жыхарства» на YouTube-канале Belsat Live. Прапановую паглядзець фрагмент размовы, у якім вядомы беларус распавядае пра мясцовую сістэму адукацыі. Есть такой стереотип, что на Средиземноморье не очень хорошее образование. Аргументы обычно такие. Вот у нас в 7 классе мой ребенок решал такие-то формулы, а здесь в 7 классе даже близко такого не бывает. Я бы сказала так, если ты ждешь от ребенка каких-то формальных показателей и какое-то количество информации, которую в него впихнут, скажем, к 7 классу, наверное, это имеет место быть. Наверное, действительно в Испании все идет медленнее. Вот. Но мы ничего такого от нашего ребенка не ждем, потому что, мне кажется, ребенку важно научиться взаимодействовать с другими людьми, генерировать идеи, их реализовывать, учиться быть гибким. А все это может расцветать только в свободной среде. В школе, где тебя уважают, в школе, где тебе помогают проявиться. И вот это все в испанских школах точно есть. І пад канец выдання кранальнае відэа з Магілёва. Маладыя папрасілі гасцей іхнага вяселля замест кветак прынесці цацкі і забаўкі. Усе гэтыя рэчы сужанцы плануюць перадаць дзеткам, якія праходзяць лячэнне ад анкалогіі. Паглядзім разам, як адгукнуліся на просьбу сябры і блізкія пары. Заклікаю браць прыклад з магілёўчан і таксама ініцыяваць добрыя справы, ці прынамсі далучацца да іх здзяйснення. Ужо ўвечары навіновы эфір працягне выданне аб'ектыву. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.